Хей, геймеркі і геймеры, як настрой? Ці вы ўжо чулі пра новую гульню ад былых распрацоўшчыкаў CD Projekt? Я прачнулася і заўважыла, што ў тиктоку просто тонна ажыятажу з этой нагоды. Дарэчы, калі вы яшчэ не падпісаны на тикток-старонку, вы можете зрабіць гэта. Я абяцаю пачаць рабіць шорцы, калі з'явіцца час. Але зараз да справы. Ажыятаж гульні выклікалі не толькі імёны стваральцаў, але і адна з яе цікавых механік. Сама гульня называецца The Blood of Dawnwalker. І мы будзем гуляць за самого Даунволкера. Это істота, якая напалову чалавек, а напалову вампір. Яго мэта гэта выратаваць сваю сям'ю. Але ёсць нюанс. На гэта ў героя будзе 30 дзён і 30 начэй. Але не нашага часу, а часу персонажа. Так што напружанне будзе гарантавана. Гэтая механіка ў экшн-РПГ выглядае сапраўды нечакана. Распрацоўшчыкі абяцаюць, што будзе складана адрозніць асноўны квест ад другасных, а таксама, што нельга будзе выканаць усе задання за адведзены час. Гэта значыць, што кожнае праходжанне гэтай гульні будзе па-свойму адметным у залежнасці ад выбару гульца, бо зрабіць усе місіі за адведзены час проста немагчыма. Ад дня ці ночы таксама будуць залежаць здольнасці нашага персонажа, што таксама можа паўплываць на некаторыя квесты і іх вынікі. Гучыць крута, але ці атрымаецца у распрацоўшчыкаў зрабіць все так цікава і разнастайна, як яны абяцаюць. Паглядзім, калі выйдзе гульня. Але зараз я прапаную вам паглядзець разам трэйлер і абмеркаваць яго ў каментарах. Паехалі!